Що ти робиш? Хопіс, вибачай. Отвали, серйозно. Так, пробач. Давай, отвали нахер, сиди, я гуляю, Каліваска, досить. Що робиш? Гуляю у Skyrim. Розкажи претенціозну херню про його. Жаль, пакуль лепшая гульня Bethesda. Не такая добрая, як New Vegas. Тут зробили Obsidian, а не Bethesda, что большинство людей не заважає. Лічу, що гэта лепшая Elder Scrolls. Похоч она не самая хардкорная, ёй вельмі добрый баланс паміж доступнасцю і свабодай. Свалили с телека, малявки. Мой час мыльных оперов. Можно 10 хвилин? Я посеред квеста. Теперь ты у концы. Не хвалюся про свайго мужа, гэта яму не дапаможа. Дык чаму і наспіць хлопцам уласнай дачкі? Бо яны павінныя быць разам, а ўзрост не мяжа для кахання.